Двайнікі вядомых беларусаў. Ну, Пракоп'яў і Бен Кінслі. Былы мінскі рэстаратар і палітычны дзеяч Вадзім Пракоп'яў умее выказвацца востра і элегантна. Ёсць у гэтым падабенства з персанажамі, якіх выпадала граць брытанскаму акцёру Бену Кінслі. Ну а падобныя Пракоп'яў і Кінслі проста як браты. Ціма Беларускіх і Караткевіч. Спявак Ціма Беларускіх гэта выліты пісьменнік Караткевіч у маладосці. Любіце вы іх альбо не любіце, але мокрыя кросы сталі такім жа бестселерам для свайго часу, як каласы пад серпом тваім у свой час. Румо і Вальц. Вальца вы можете ведаць па ролі нямецкага афіцера ў фільме Таранціна «Бесслаўныя вырадкі», а Румо па дасягненні ў беларускай транспланталогіі і заседанні ў розных прэзідумах таксама. Качанова і Алан Рыкман. Северус Снег з Гаррі Поттера бадай самая вядомая роля акцёра Алана Рыкмана. Снег выкладаў у Хогварце зелеварэнне. Проста наколькі да яго падобная старшыня Савета Рэспублікі Наталья Качанова. Ментусова і Пенелопа Круз. Ведаўца «Обычного утра» Марына Ментусова офігенна нагадвае іспанскую актрысу Пенелопу Круз. Абедзве могуць бліснуць не толькі яркім выглядам.